Ну, давайте, відаць, будзем вітацца ўжо. Уже людзі сабраліся. Скажыце, калі ласка, все людзі, памашыце ручкамі, ці добра відаць, чуваць. О, ага, дзякую ўсім. Ага. Так. Вельмі радая ўсіх вітаць. У нас сёння першы лекцыйны курс гэтага году. Так што ён для нас вот такі асабліва адметны. І нездарма ён у нас першы, потому што, як мы вот кажуць, як пачнеш год, так ён і пойдзе. І вось мы пачынаем год з развагаў пра добры час і лёгкі дух, пра пытанне здароўя у беларускай традыцыі. Я вельмі шчаслівая прадставіць нашага лектара Тацяну Володіну, якую я вельмі люблю і шаную. Это доктар філалагічных навук. На мой густ лепшы беларускі фалькларыст, але прынамсі можна сказаць, адзін з лепшых беларускіх фалькларыстаў. Там пералічаць, відаць, можна многа. Это і этналінгвіст, і даследчык беларускай міталогіі. Мне здаецца, што асноўныя тэмы Тацяны – гэта чалавечае цела і все, што з гэтым звязана. І это значыцца вот таксама все пытанні здароўя. Я памятаю цудоўны артыкул па лекавай магіі для фэст-шрыфту, які я збірала. І заўсёды мне велізарнае задавальненне заўсёды прыносіць слухаць, як Тацяна распавядае пра свае тэмы, потому што даследаванні вельмі глыбокія, пагляд такі вельмі цікавы. І вось цяпер это прапанаваная тэма. У нас будзе 4 лекцыі. Значит, вот сёння у нас першая. Так што мы вот так вот запачатковваем наш лекцыйны год добрым здароўем для ўсіх. Тацяна аўтар, я не ведаю, можа, 7 кніг, безлічы артыкулаў, безлічы розных палявых даследаванняў. Вось, так што я думаю, што мы все зараз, все, хто доўга вельмі чакаў на пачатак гэтага курса, і я спадзяюся, што все мы атрымаем і задавальненне, і добрую навуку. І Тацяна, калі ласка. Дзякую вам шчыра, спадарня Ірына. Я радая ўсіх вітаць сёння і гаварыць з вами якраз пра здароўе. Хацелася б, безумоўна, пачаць сваю лекцыю ці нашу гаворку пра тое, што ў наш час ужо адступілі многія болькі, на якія пакутавалі нашыя продкі. Аднак мы жывём у час, асабліва зараз у час пандэміі, наступае новая беда, новая навала. І таму якраз зараз цікава было б звярнуцца да вопыту нашых продкаў і паглядзець, як яны ацэньвалі сябе, як ацэньвалі здароўе. Ну і, безумоўна, пагаворым пра хваробу. Наогул, калі вось мы паставілі слова здароўе ў назву гэтай лекцыі, усё адно так ці інакш мы будзем вяртацца да хваробы. І сапраўды, вот уявіць бы зараз двух чалавек ці трошку ў іншы час, асабліва маладых людзей, якія б сустрэліся на вуліцы і пачалі адзін у аднаго пытацца, як здароўе, абмяркоўваць менавіта здароўе. А што абмяркоўваць здароўе? Вось яно норма, яно ёсць, яно добрае, тут і гаварыць няма чаго. А вось як толькі з'яўляюцца нейкія хібы, як з'яўляюцца нейкія парушэнні, тады ўжо пытанне ўзнікае, ці гаворка пайшла, і рэцэпты нейкія, і парады, і сімптомы розныя, і што заўгодна. Гэта паказвае на тое, што ў такой, вось у такім адрэзку паміж хваробай і здароўем распрацаваны, нагружаны, самы яркі, менавіта адмоўны полюс. Тое, што норма, пра норму і гаварыць няма чаго. А вось там, дзе ўжо пачынаюцца нейкія хібы, ўжо ў нас цэлы шэраг самых розных узнікае тлумачэнняў. Калі мы звернемся уласна да слова здароўе, да гэтай лексемы, як яна функцыянуе ў беларускай мове, то бачым, што сярод складнікаў яе значэння не крануты,
цэлы, моцны, дужы, складны. Вось мы з вамі сёння, калі пабачым там вялікі будынак ці дрэва, скажам, о, якое здаравеннае. Ці хоча бабуля там выкінуць, скажам, якую кашулю, а дзядуля ей скажа, не выкидывай, наша яшчэ здаровая, у сэнсе, што яшчэ не парваная. Такім чынам, у сам панятак здароўя уключаюцца вось гэтыя дуже важныя для нас усіх паказнічкі, як цэлы, поўны і недзе нават не пачаты. І таму значэнне вылечыць вельмі часта перадаецца праз такі дзеяслоў ацаліць. Ён ёсць і ў беларускай мове, у рускай мове, у цэлым шэрагу іншых моваў. Менавіта вылечыць это азначае вярнуць страчанае суладдзе і цэласнасць. Якраз калі ўжо так забегчы трошку наперад і паглядзець на адрозненне афіцыйнай медыцыны ад народнай, то бачым тое, што народная медыцына імкнецца да вяртання цэласнасці ўсяго цела, а не толькі там вылечыць нейкі асобны орган. Дарэчы, ёсць і гіпотэза, думка, што і ўласна назва вот гэтага корпуса, які мусіць быць здаровым, цела, для слова цела, адшукаць ці звязаць яго этымалогію з гэтым прыкметнічкам цэлы. Цела цэлае. Аднак гэта яшчэ гіпотэза, яна не вырашаная да канца, таму мы пакінем таксама на ўзроўні гіпотэзы. Хаця сапраўды цела, яно такое вартаснае тады, калі яно цэлае. У замовах, якраз у тым жанры традыцыйнай культуры, які асабліва кіруецца на забеспячэнне здароўя, сам гэты панятак здароўя змяшчаецца, бачым, у такі вельмі для нас важны шэраг: апетыт, спакой, сон, здароўе, любоў, радасць і жаласць. Вось яны як бы роўна вялікія, такія вельмі важныя для чалавека складнічкі. Не тое, што ўсё ўключае нешта там іншае, але ўсё гэта мусіць быць для таго, каб чалавек пачуваўся ў свеце гарманічна. І наогул, здароўе ў традыцыйнай культуры, здаровы чалавек той, які знаходзіцца ў гармоніі, ці кажучы народнай гаворкаю, народнай моваю, у меры. Гэта азначае, усё цела мусіць быць сувымернае, як бы ўсе органы адносна адзін да аднаго мусяць стаяць у пэўнай меры, а з другога боку, як бы існуе такая ідэальная, так бы мовіць, мера, здаровы чалавек мусіць ёй адпавядаць. І вось калі бабулі пачынаюць гаварыць пра нейкую больку, якая здарылася, будуць казаць: не ў маей меры, там вось скулка села на калені ці дзе яшчэ. Ці не ў маю меру, кажучы, галава ў мяне сёння баліць. Як бы ўжо выключыўшы нават на роўні апавядання гэта са сваёй унутранай гармоніяй. Але цікава тое, што беларусы, па праўдзе кажучы, не толькі беларусы, і ў якасці аднаго з сацыяльных сродкаў маюць цэлы адмысловы рытуал вымярэння, які зводзіўся да таго, што трэба было ўзяць адмысловую нітку і праводзіць вымярэння ўсіх сустаўчыкаў. Вось адзін сустаўчык, другі, трэці, і пайшоў вось ад лакця і да вось сюды, это таксама сустаўчык. Ну, а наступныя як бы ўжо маніпуляцыі з гэтай ніткай у залежнасці ад мясцовасці самыя розныя. Але важна тое, што для здаровага чалавека мусіць быць здаровая, абсалютна гарманічная мерка. Калі ж яна крывая, не адпавядае, тады трэба чалавека лячыць. Ну і зноў жа, калі гаварыць пра самое слово здароўе, як бы лексему, звяртацца да яе стэрэатыпу ў традыцыйнай культуры, то найпершым такім сімвалічным адпаведнікам будзе дуб. Вось ён зараз у такім зімовым як бы варыянце ў нас на фотаздымку. Але ў цэлым шэрагу і фразеалогіі ўстойлівых адзінак, і замоваў, і нават у цэлым шэрагу рытуалаў заварот да дуба з
пазыкаю яго здароўе, як бы каб там раўняцца на дуб для таго, каб быць такім жа здаровым. І зноў жа, здароўе і хвароба. І нават у тыя далёкія часы нашы бабулі, дзядулі верылі і разумелі, што хваробу ўсё ж лягчэй папярэдзіць, чымсьці яе лікаваць. І таму у традыцыйны ўклад жыцця ён меркаваў, размяркоўваў па часе году цэлы шэраг адмысловых дзеянняў, накіраваных на тое, каб быць здаровым цэлы год. Вось гэта інтэнцыя. Я буду здаровы цэлы год. Для таго я буду рабіць тое, ці лепш сказаць нават не так. Я зраблю тое, і я набіраюся ўпэўненасці, што я буду здаровым. Ну, вось такіх прафілактычных захадаў па сваёй паэтыцы, міфалогіі, па нейкай такой вось інтрызе нават. Мне больш за ўсё падабаецца парада ва ўсходняй Беларусі распаўсюджаная. Гэта у Вялікі чацвер трэба ўстаць раненька да сонца, пайсці ў лазню мыцца. Яшчэ да таго, ці ў той час, пакуль воран, альбо там крумкач, альбо груган будзе сваіх дзяцей мыць. І вось колькі разоў у часе экспедыцый даводзілася перапытваць у бабуль, а чыіх гэта дзяцей мые той вось крумкач? Ці сваіх малых крумкачынят, ці гэта чалавечых дзяцей? І які б ні быў адказ, вось гэтая абавязковасць забяспечыць цела чыстым, а мы далей будзем гаварыць, што здаровае вельмі моцна адпавядае чыстаму. Гэта фактычна паняткі аднаго шэрагу. Чысты, здаровы, здаровы, чысты. У самых розных вось такіх адценнях гэтых двух прыметнікаў. Калі ты чысты, ты будзеш чысты ўвесь год. І зноў жа, каб так не забегаць наперад да чыстага чацвярга, вярнуцца вось на 2 дні назад. Вадогрышча ў нас. Вось гэтая ноч з 18 на 19, калі ў праваслаўнай традыцыі, калі азначаецца вадогрышча, у гэтую ноч Бог асвячае ўсю ваду. Яна святая не толькі тая, якую мы прынеслі з храму, а яна святая ва ўсіх студнях, калодзежах, крынічках, рэках, азёрах. І вось узяўшы яе да сонца раненька, калі прынясеш ўсё гэты час і умыешся ёю, паб'еш і затым пакінеш, это таксама вось такое магічнае забеспячэнне здароўя. Я яшчэ хачу гаварыцца, яшчэ не сказала на пачатку нашай размовы, што вось все тое, пра што я буду казаць, узятае з вуснаў народа. Альбо з запісаў у 19 стагоддзе, але ў вялікай ступені запісаў апошніх 10-20 гадоў экспедыцый, калі у гутарках з нашымі часцей за ўсё гэта бабулі. Это вось наш космас, так бы мовіць, які да сёння яшчэ захаваў столькі ўсяго цікавага, разумнага. І таму, можа, хтосьці хацеў бы вось штось успрымаць як такі рэцэпт вось з печаткай дасведчанага доктара. Я не стану на гэтым настойваць. Это народная мудрасць, тое, чым жылі нашыя продкі. Ну, але ўсё ж такі разумнага там вельмі шмат. У часе вось прэзентацыі будуць і здымкі. Большасць з іх носіць ілюстратыўны такі матэрыял, не абавязкова вось у такім блізкім судачыненні з тым, пра што мы гаворым, але збольшага можа для таго, каб настроіцца вось на лад традыцыйнага жыцця, традыцыйнага космасу. І зноў жа здароўе. Вось часам кажуць, чаму адзін здаравейшы, а другі вось хворы. Чаму так атрымалася, што у нас рознае здароўе, хаця мы там аднолькава харчуемся, аднолькава працуем, хтосьці звяртаецца да генетыкі, а хтосьці ў рэчышчы традыцыйнай народнай тэалогіі імкнецца зазірнуць у часы адпачатковыя, да так званых тэалагічных легендаў, калі вось тыя ці іншыя дзеі ў сённяшнім свеце, яны прадвызначаныя вось дзеямі Бога. Калі ён яшчэ хадзіў па зямлі, калі вось быў такі залаты век, Бог хадзіў па зямлі, і ў адпаведнасці з тымі ці іншымі падзеямі ён вызначаў, як што будзе далей.
І вось в адной з такіх цікавых заходнепалескіх легендаў якраз і агаворваецца, чаго, напрыклад, мужчыны больш здаравейшыя, чым жанчыны. Можа, бабуля больш разумела тут здароўе вось як моц такую фізічную, ну, але вось усё ж такі тут ідзе гэтае здароўе. І ёсць гэтыя легенды якраз працягам больш вядомых легендаў, чаму бабе вечна некалі. Чаму вось жанчыны вечна занятыя, кажучы, так больш інтэлігентна. А ўсе мы ведаем гэту легенду, што ішоў Бог, а вось жанчына ж не, ён папытаўся ў яе дарогу, ну а бабе ж вечна некалі, кажуць бабулі. Яна, стаяўшы ракам там нагой, кінула ў бок, ідзі туды. А мужчына сеў, закурыў, з Богам пагаварыў пра жыццё. І вось інфармантка, жанчына, як бы робіць такую выснову. Вось за тое Бог і даў. Мужчыне даў здароўе на лапаце, а жанчыне на вілках, да яшчэ вось так прыцерушыў. Ну і вось маем тое, што мы маем. Вось гэтая залежнасць здароўя, вот этой легендой, она як бы падводзіць да залежнасці здароўя ад засвету, ад усяго таго, што вонка. Не толькі ад вот там нашай ежы, спорту, як бы мы зараз сказалі, здаровага ладу жыцця, але і ад усяго таго па той больше, якое мы не бачым, але якое ўсё ж таки уплывае на нас. І вось тут вельмі важны такі акцэнт я б хацела зрабіць на залежнасці менавіта здароўя, хаця не толькі здароўя, ад свету памерлых. Вось гэтая аксіёма пра тое, што чалавек не знікае зусім, а проста перамяшчаецца вось у тую сферу, якая нам не бачная, гэта зразумела. Але аказваецца, што памерлыя не проста там як бы жывуць сваім жыццём, але яны у залежнасці ў вялікай ступені ад нашых учынкаў, яны могуць уплываць на стан нашага здароўя ў свеце сённяшнім. І таму ёсць цэлы шэраг магічных захадаў на вяртанне здароўя ці на забеспячэнне здароўя, які звязаны менавіта з правільнымі, урэгуляванымі адносінамі з замагіллем, з нябожчыкамі, папрост кажучы. Але ўжо калі здараліся збоі ў гэтай сістэмы, то адбываліся цэлыя рытуалы, якраз на першым месцы, у якіх стаяў зварот да, як это не можа для кагосьці прыгучыць, дзіўна, да нябожчыкаў, каб папрасіць у іх здароўя. Вось тут якраз здымак, што называецца ў тэму, это аднос, здымак Сергея Лескіця, вельмі такі жывы, што называецца здымак, калі якраз рабіўся аднос, ён, дарэчы, мог рабіцца не толькі нябожчыкам, але і лясным духам, ці цэламу шэрагу дэману, мы пра гэта яшчэ будзем таксама гаварыць, але ў дадзеным выпадку нябожчыкі. Старыя малыя, з усяго свету сабраныя, не шкадую я вам ні хлеба, ні солі, ні жоўтага пясочку, ні зялёнага гаёчку. Не шкадуйце, аддайце там раждзённаму, храшчонаму з таго света здароўя. Вось яна залежнасць. Усё гэта падводзіць нас да абсалютна відавочнай высновы. Здароўе. Адна з асноўных для нас усіх, як калісьці, так і зараз, каштоўнасцяў у аксіялагічнай сістэме. Аксіялогія каштоўнасці – это натуральны стан чалавечага арганізму. Прычым гэта норма як вітальная, жыццёвая для кожнага з нас, так і сацыяльная. Вось, папрост кажучы, пакуль ты здаровы, ты трэба ўсім. І сам сабе, і сям'і, скажем так, і на працы цябе чакаюць. Як ты захварэў, патрэбна толькі сваім родным, калі на то ішло. Як бы, вось, тут адразу хвароба, боль, яна адразу змяшчае многія вось гэтыя складнікі аксіялогіі жыцця. І таму, калі мы возьмем вось гэтую вось, жыццё, смерць, як бы два такіх канцавых складнікі гэтай восі, і паспрабуем на гэтай восі размясціць боль ці хваробу,
натуральна мы будзем думаць, што яна месціцца недзе там каля смерці. І навошта нам у жыцці гэтая боль? Але вось тут я нагадаю нават гарадскім, ці задам пытанне такое гарадскім слухачам сённяшнім, скажам, першым пакаленні гараджанаў. Такі нават вось на ўзроўні анекдота. Калі табе, скажам, 40 гадоў раней казалі, зараз ужо сунулі гэта до 50 гадоў, і ты прачнуўся, і ў цябе нічога не баліць. Значыць, ты, вось гэта такое жартоўнае пытанне, мае адназначны адказ. Значыць, ты памёр. Дык што ж мы маем? Калі ў цябе нешта баліць, дык ты здаровы, вось гэты жарт на ўзроўні вось такіх гарадскіх анекдотаў. Тым не менш, ён павяртае нас у традыцыйнае якраз разуменне здароўя, хваробы і болю, і падводзіць да думкі пра тое, што боль у пэўным сэнсе неабходны ў нашым жыцці, што гэта натуральны складнічак. І якраз будучы першым і асноватворным досведам чалавека, а гэта праўда, першы асноватворны, якраз і пачынае вызначаць астатнія бытавыя, этычныя, аксіялагічныя і самыя розныя іншыя памкненні чалавека. Вось мы пачынаем разумець, што калі ў цябе нешта баліць, калі ты здольны перажываць боль, гэта значыць, ты жывы. І не проста жывы, а ты уключаны ў сацыяльныя і ў культурныя варункі. Як бы не балела нам кожнаму па-свойму, скажам так, тым не менш спосабы катэгарызацыі вось гэтага болю у кожнай культуры, кожны век, кожная там эпоха, заўсёды гэты боль будзе гістарычна, сацыяльна, культурна абумоўлены. І тут можна прыводзіць цэлы шэраг, можа яшчэ вярнуся сюды, цэлы шэраг прыкладаў, як бы з этналагічнай, можа, літаратуры, калі вось даследчыкі, вярнуўшыся з падарожжа па Афрыцы, расказвалі пра такія плямёны, дзе вось стрыхучы лішай. Не дай Бог нам нікому гэтага ведаць, аднак мы сабе так можам толькі ўявіць, вось асабліва той, які апаясвае цела, гэта вот такія нарывы, вось такія болькі, якія ідуць вось па паясніцы, скажам так. І вось в адным з плямёнаў Афрыкі, скажем так, это звязвалі з тым, што вакол цела як бы прыліп ці прывязаўся змей. І вось гэта ён душыць. І пацыенты апісвалі, вот ён пашавяліў хвастом, тут забалела, вось ён ужаліў тут, ён хацеў там есці ці піць і пачаў там смактаць іншы боль. Словам, чалавек шчыра верыў, што вось вакол яго абвіўся гэты вось змей. Калі так не так далёка хадзіць ужо ў нашым 21 стагоддзі, успомнім птушыны рып. Зараз кажуць, што ў пэўнай ступені гэта была ледзь не фікцыя, што гэта было такое адгалінаванне ад звычайнага грыпу, з некаторымі сваімі нюансамі. Тым не менш, шэраг вызначаных сімптомаў, якія распаўсюджваліся ў сродках масавай інфармацыі, а яны прымушалі асаблівую частку вось такіх заклапочаных, асабліва сваім здароўем, шукаць у сабе гэтыя сімптомы. І паверце, знаходзілі. І ўжо ізноў жа не трэба далёка хадзіць, я думаю, кожны з нас мае вопыт праверыць свае сімптомы па інтэрнэце. Залезці на нейкі сайт медыцынскі, штосьці туды запусціць, я ўпэўнена, што мы знойдзем у сябе столькі хваробаў, пра якія, можа, прачытаем іх упершыню. Усё гэта яшчэ раз падкрэслівае, што як нашы далёкія продкі, так і мы сёння перажываем боль, перажываем хваробу выключна
абапіраючыся на тое, што мы пра гэта, што эпоха пра гэта ведае. Ну, а культура яшчэ надае вось гэтым ведам такое своеасаблівае, недзе нават паэтычнае, метафарычнае, міфалагічнае выяўленне. Калі ж мы з'явімся, уласна, да разумення здароўя ў дахрысціянскія часы, то тут зразумела, што гэта земная арыентацыя ўсёй сістэмы каштоўнасцяў, нормаў абумовіла прызнанне здароўя, фізічнай сілы, маладосці пазітыўнымі каштоўнасцямі. Абсалютна так, як і ў нас. Пазітыўныя каштоўнасці. Все пакуты, увесь боль, як бы гэта адносіцца да, ці набывае вось такі мінус. Але ж у пэўны час дахрысціянскія ўяўленні сустрэліся з новым вучэннем, згодна з якім дадаліся да разумення хваробы, дадаліся зусім іншыя сэнсы. Хрысціянскае разуменне надзяляе хваробу статусам іншае, безумоўна, супрацьпастаўленае здароўю, але цалкам натуральнае, для кагосьці прымальнае, хоць у цэлым і нядобрае. Вось такое нядобры спосаб існавання. І для кагосьці, для вось з пэўных пунктаў гледжання хрысціянства, хвароба можа быць пасланая як выпрабаванне для кагосьці як спосаб адпакутваць нейкую сваю віну, камусьці як напомніць пра плыннасць зямнога жыцця і быць гатовым да таго, што гэта часовая як бы хвароба, а нас чакае царства зусім іншае, там, дзе не будзе ніякіх пакутаў і хваробаў. Ну, а народнае разуменне, мы вось будзем казаць пра народнае разуменне ў такім выглядзе, якім мы яго можам назіраць з вуснаў нашых інфармантаў, нашых бабуль, дзядуль. Гэта такі сімбіёз дахрысціянскага і хрысціянскага бачання, дзе і безумоўнае аднясенне хваробы да негатыву. Разам з тым, мы таксама бачым і ў многіх выпадках звяртаемся да Бога, просім яго, але пра гэта мы будзем гаварыць больш падрабязна, зараз не буду забегаць і будзем гаварыць пакуль пра вось такія народныя сэнсы. У цэлым хвароба, вось мы бачым у такой ужо народна-хрысціянскай афарбоўцы, успрымаецца як самастойная існасць. Такая недзе не кіраваная з'ява. Наогул, самае першае, такое універсальнае разуменне хваробы, это як нешта знешняе, чужое. Яно на нас навалілася, яно наскочыла, яно нас трапіла. Вось там нейкі дэман да нас дачапіўся. Гэта тычыцца хваробаў раптоўных, як правіла. Хваробаў можа нават псіхічных, псіханеўралагічных, скажам, ці нават псіхасаматычных. Але ж, асабліва ў сённяшнім свеце, нам цяжка гаварыць пра нават 17-е стагоддзе, ўжо не кажу раней. А як жа быць з хваробамі хранічнымі альбо прыроджанымі? Вось тут, калі мы звернемся да хваробаў, з якімі нам даводзіцца жыць, это не як бы той кашель, які закашляў, вылечыўся, прайшоў. Паламаў руку, худа-бедна яна зраслася, і мы ёй працуем далей. І нават страўнік забалеў, папіў зёлак, перайшоў на іншае харчаванне, будзем разумець, што вылечылі. Але ж ёсць цэлы шэраг хваробаў, з якімі даводзіцца жыць заўсёды. І вось разуменне таго, што боль гэта і хвароба, это не толькі нешта такое сённяшняе, чаго можна пазбыцца. І я нават баюся забегаць і верыць тым сённяшнім песімістам, якія кажуць, што нам давядзецца жыць і з каранавірусам, ўсё ж такі не хочацца ў гэта верыць. Але разуменне таго,
што ў нашым жыцці на сёння ёсць цэлы шэраг хваробаў, ад якіх не пазбавішся з налёту, усё ж такі прымушае паглядзець на хваробу адпаведна на здароўе трошку па-іншаму. Ужо не адносіць хваробу да катэгорыі абсалютнага зла. І вось тут найперш мы звернемся да найменняў, вось найменняў хваробаў, і ўбачым, што існуе цэлы шэраг хваробаў, якія называюцца свая хвароба, свая вось слабасць, сваё гора, пра нетрыманне мачы ў пажылых людзей, якое і на сёння, на вялікі жаль, дрэнна лекуецца. Ці асабліва ў дачыненні да эпілепсіі, якая была заўсёды. І вось менавіта эпілепсія у традыцыі сярод шэрагу найменняў называецца свая хвароба. Але згодна з народнымі ўяўленнямі, у чалавека ўжо ад пачатку, ад яго нараджэння, як бы у яго існасці, закладзены цэлы шэраг хваробаў. Нараджаецца дзіцятка, вось оно маленькае, і ўжо ўнутры ў яго цэлы, што называецца, набор. Вось Федароўскі, адзін з самых вядомых і такіх славутых этнографаў 19 стагоддзя, кажа, што рожа ў кожнага чалавека ёсць, але ў аднаго яна выходзіць наверх, у другога не. Не так даўно ў Жыткавіцкім раёне запісалі пра вось дзіцячую хваробу. Это фактычна дзіцячыя прыпадкі. Это не зусім эпілепсія, але вельмі такая сур'ёзная дзіцячая нямогласць. Як хорошо, як выкіне наверх, і дзіцё пакажа. У кожнага дзіцяці ёсць, сцвярджае вось бабуля літаральна там 5 гадоў таму. І ўжо калі звярнуцца да каўтуна, і мы пра яго будзем асобна гаварыць, это наша як бы такая ледзь не этнічная хвароба, калі так можна сказаць. Гэтаксама шэраг інфармантаў, вось бачым, 9-й год запісу, 10-й год запісу, і да апошняга, да мінулага году, шэраг інфармантаў нам кажуць, што каўтун-то, аказваецца, ёсць у кожнага чалавека. Толькі я бы вось са Старадарожскага раёна нават прачытаю. Каўтун, это ж ён да 40 год яго няма. Пасля 40 ён у кожнага. Это ж тыя самыя нервы. У аднаго яны такія, у другога такія. Хто сильна расстроіцца, тады каўтун выб'ецца наверх, тады яму лягчэй. А ў другога ён як бы там будзе ўнутраны, будзе хадзіць, круціць по касцях, і мы будзем з вами сядзець, і вось заўтра ў нас пацяплее, і мы будзем скардзіцца, што ў нас круцяць косці, а бабуля скажа, это вот там унутраны каўтун штосьці круціць. Але вот такое разуменне таго, што хвароба ёсць у чалавека, яна як бы укладзеная ў нашу вось анталогію чалавечага цела. Яна і ў лекавых працэдурах, мы пакуль толькі трошачку вось на ўзроўні замовы паглядзім, кіруецца на тое, не каб адсячы хваробу, атрэзаць, выкінуць аперацыю вон, а накіроўваецца на тое, каб вось гэтую збунтавалую унутраную абавязковую нашу частачку вярнуць на яе месца. І таму да таго ж самага каўтуна будуць казаць, я ж цябе прашу, табе смачна есці даю, мяккую пасцель сцелю, цябе каўтуна спаць кладу, стаць табе каўтуну, угадзіць, абнаравіць на сваём месцічку, на залатым крэслічку. У каўтуна сваё месцічка, гляньце, ў нашым целе. Тым не менш, велізарная колькасць тэкстаў якраз паказвае на тое, што вось гэтая хваробатворная існасць, яна не прысутнічае ў нашым целе. Вось пра каўтун, калі хтосьці не ўяўляе, як это выглядае, это здымак 60-х гадоў, зроблены Михаилом Грынблатом, Масеем Яковлевичем Грынблатом. Вось гэта архіўны здымак захоўваецца ў нас у архіве. Бачым, у дзяўчынкі вось такія каўтуны. Выгляд спераду, так бы мовіць, і ззаду. І вось тут мы зноў вяртаемся да той ідэі, што хвароба, як і здароўе,
Яна можа быць закладзеная ў чалавеку тэалагічна. Прынамсі, так тлумачыць народная мудрасць. Вот мы там гаварылі, што Бог даў здароўе чалавеку там на вілках альбо на лапаце. Але ў гэткай жа ступені народ тлумачыць, а ён даў і хваробу. Ёсць такая цэлы шэраг, цэлы варыянт, шэраг варыянтаў вельмі цікавай легенды тварэння чалавека. Ну, ось я перакажу, тут як бы на слайдзе бачым друкаваныя варыянты гэтай легенды. Але гаворка пра тое, што Бог стварыў чалавека, як і належыць, там, скажам, з гліны, паклаў яго на сонейку сушыцца, а сам пайшоў за душой чалавеку. Але ж у гэты час, натуральна, прыскочыў на той момант сябра ці паплечнік Бога, яго памочнік у крэацыі свету, і яму ж хочацца прыкласці сваю руку да тварэння чалавека. І вось не ведае, што зрабіць, такі ён дасканалы ляжыць, гэты Адам. І ён ад перапоўненых эмоцый узяў яго, патыкаў пальцам. Альбо, вось як у смаленскай легендзе смаленскіх беларусаў, узяў ахаркаў, апліваў, агадзіў чалавека. Вось так Дабравольскі запісваў. Прыйшоў Бог, а больш як бы няма ўжо з чаго рабіць таго чалавека. І вось ён тады ўзяў і чалавека вывернуў. Вось тое, што было зверху, вывернуў яго унутр. І такім чынам вось гэта чортава там блявоціна, чортава харканне, яно апынулася ў нас унутры. Ну вось як тут не хварэць, калі вось яно ўжо этыялагічна ад пачатку света ў нас закладзена. Хаця далей вось і вот такая унутраная зададзенасць вось гэтага чартоўскага, яна затым у пэўнай ступені будзе спрыяць лікаванню чалавека. Ды калі звярнуцца ўласна да ўяўленняў пра нараджэнне, вось пра з'яўленне чалавечка на свет белы, то мы таксама памятаем такую важную рэч, што дзіця з'яўляецца з-за свету, з таго свету. У хрэсьбенных прыгаворах Бог да нас чужаземца прыслаў, з далёкіх краёў прыбываў. Ці мы там кажам на немаўлятка госцічак. Што значыць госцічак? Нарадзілася дзіця, які госцічак? Дзіця прыбывае адтуль. І вось гэты тагасветны элемент, ён яшчэ там. Ён у дзіцячым цельцы. І дзіця вось будзе потым яго збываць, вось праз гэта дзяціны, праз цэлы шэраг маніпуляцый над ім, праз змыванне, праз хросты і далей, для таго, каб ад чагосьці пазбавіцца. Ну, а штосьці застанецца, вось як той жа каўтун, каб пасля 40 год, а каму і раней выкінуцца нейкім сімптомам. Такім чынам, мы прыходзім да вельмі важнай высновы, што хвароба, як бы здавалася б, вырастае з дэману. Аднак яна ўрастае ў мікракосм чалавека. І ў шэрагу выпадкаў адназначнае выдаленне яе ці знішчэнне проста немагчыма. І таму хвароба пачынае як бы надзяляцца пэўнымі характарыстыкамі абавязковасці. У шэрагу выпадкаў у дачыненні да хваробы мы ўжо будзем казаць, што гэта сваё-чужое. Уяўляеце? Сваё-чужое. Здавалася б, гэта як жыццё-смерць. Вось два проціпастаўленыя бакі. Тым не менш у дачыненні да хваробы мы можам сказаць у шэрагу выпадкаў, што гэта сваё-чужое. І дай нам Бог. Вось у гэтыя яшчэ калядныя дні, яшчэ каляда ў нас. Яшчэ заўтра толькі падцягнуць каляду на дуба. Яшчэ час у нас такі, каб пандэмія не стала для нас сваім чужым. Але ж вернемся яшчэ і трошку прыбяжымся да разумення прычынаў хваробы. Да этыялогіі, да вось Божая воля, ці там вось уздзеянне дэманаў, нябожчыкаў і гэтак далей. Але гэта ўсё ж такі адна толькі частка прычынаў хваробы. На самой справе іх даволі вялікая колькасць, хоць вось мы потым іх звядзем да як бы такой адной.
мы нікуды не адкідаем натуральна-фізічныя ўздзеянні. Траўмы, тое ж там застыванне, атручанне і гэтак далей. Яно ёсць. Але ў традыцыі нават самая рацыянальная вось такая прычына, яна ў шэрагу выпадкаў міфалагізуецца і набывае вось такі, ну, як бы містычны адценак. І тут вот мы падыходзім да вельмі важнага пастулату. Прычынай хваробы у традыцыйнай культуры разумеецца парушэнне прынятых правілаў і забарон. Гэта выхад за нормы свету. Наогул, калі сказаць пра традыцыйную культуру і пра народнае светабачанне, то тут усё звязанае з адным. Все звязанае. Это як такая одна вялікая мозаіка. Вось гэтыя пазлы, што мы складаем. Здавалася б, вось мы нават шво не бачым. Вот сабралі, там на стале ляжыць ці на падлозе адзін вялікі прыгожы малюнак. А высыпем на падлогу, там падымем які-небудзь кавалачак. Ну добра, калі гэта вока, скажем, гэта вока. А калі там проста што-небудзь, мы нават не можам сказаць, што гэта такое. Так і ў традыцыйным свеце. Вось паасобку яно не разумеецца. Калі ўсё разам, вось у гэтай вялікай прыгожай мазаіцы, і штосьці дастаць адтуль дзірка непрыгожая, ужо як бы пайшлі збоі. Дастаць больш, чым адну штучку, но наогул ужо нічога прыгожага. І таму вось, каб гэтая мазаіка працавала, каб усё было на сваім месцы, існуе цэлы вялікі даволі кодэкс правілаў і забаронаў. Рабі так, каб было так. Не рабі так, а то будзе так. І вось гэтыя правілы і забароны, яны абапіраюцца на другі такі важны як бы бок медаля усеагульнай прычыннасці. Всё звязанае з усім. Чалавек звязаны там з месяцам, ну можа гэта ладна патлумачыць астролагі, звязаны з жывёламі, з раслінамі, з камянём, які ляжыць на дарозе, з вадзічкай, якая ляжыць, з суседкай, якая сварыцца, з начальнікам зараз, які там штосьці да цябе хоча, ці ад цябе нешта хоча. Всё звязанае з усім. Як толькі чалавек парушае прынятыя нормы, наваколле, всё вось вакол, пачынае яму помсціць. І помсціць у традыцыйнай карціне свету менавіта хваробы. І вось тут яшчэ важна захоўваць правілы адносна прасторы і часу. Нельга там поўнач тое. Нельга ў поўдзень тое. Нельга на ростані гэта. Нельга ля могілкаў, нельга на ўзлеску, у лесе, у хлебе, у гумне і гэтак далей. Нельга. Трэба так. Это не азначае, што нічога нельга. Нельга асобныя рэчы. І вось парушэнне гэтых правілаў і выклікае хваробу. Тут жа фактычна сюды можна адасобіць, а фактычна можна тут жа пакінуць залежнасць чалавечага здароўя ад прыродных з'яваў. І калі мы гаворым, што віхар і вецер, натуральна мы можам падумаць, што гэта скразняк. Канешне, калі мы пасядзім з скразняком, мы можам атрымаць гэтую хваробу. Але існуе цэлых шэраг хваробаў, дзе вецер вельмі ўскосны. Ці там стыхіі, вада як агонь. Конечно, калі мы там будзем купацца ў халоднай вадзе без прывычкі, то мы захварэлі. Але ў шэрагу выпадкаў прычынай можа стаць зусім не такая вада, а цёпленькая, хорошая вадзічка, калі ты як бы судачыняешся з ёю не там, дзе паложана. Ну, а ўжо кажучы пра агонь, тут якраз найперш патрабуюцца паважлівыя адносіны да агня, не паказваць на яго пальцам, не плюваць нічога, бо атрымаеш цэлы букет хваробаў. Але на ўсім гэтым фоне самы вялікі пласт прычынаў зводзіцца да ўздзеяння хваробатворнай існасці. Пачаўшы ад жывёлак, кузурак, цэлы шэраг хваробаў, калі
якія звязваюцца з кузуркамі, пачаўшы ад мух, ад камароў, мурашоў, там прусакоў, блох, якія не проста могуць спакусаць, але трапіць у галаву і нават у цела. Цэлы шэраг хтанічных жывёлак, жабы, мышы, змеі, яшчаркі, все хто заўгодна. І вось гэта нават на ўзроўні этналагічных універсаліяў чалавек хварэе, калі яму ў рот ускочыць жаба альбо змея. Мы чуем такія рэчы зараз у 21 стагоддзі і думаем, ну як это можна ў гэта верыць, што запаўзе табе ў рот, там будзе табе жыць. Але літаральна это 19-й год у Пружанскім раёне давялося запісаць ад бабулі такое даволі рэдкую для сённяшніх запісаў, нармальная для 19 стагоддзя, рэдкую для сённяшніх запісаў гісторыя, як у жанчынкі балеў жывот, і яго так пучыла, ён так там сціскала ўсё ўнутры. І калі яна пайшла да знахара, і ён там у выніку цэлых шэрагу маніпуляцый, яе вырвала, кем вы думаеце, жабы. Менавіта жабы. Ну і тут на слайдзе можна бачыць цэлы шэраг. Але у сённяшняй этыялогіі хваробы на першае месца. Прычым не проста на першае месца, а з велізарным адрывам выходзіць чалавек як прычына ўзбуджальніка хваробы. Зараз рэдка скажуць, што, я ўжо не кажу пра там змяю ці ложыка, ды нават не будуць крэпка зводзіць да таго, што ты там уступіў у след лісуна, хаця гэта таксама можа быць, ці ты перайшоў дарогу добрахожаму, і да сёння гэта можа быць у тым рэгіёне, дзе жывыя пра гэта верылі. А тое, што з цябе сурочылі, а тое, што табе падкінулі, а што на цябе паглядзелі, а што табе пазайздросцілі, ці ты напалохаўся, як вынік перапалаху. Абсалютна жывая карціна на сёння. Мы яшчэ пра гэта таксама будзе асобная гаворка. Чаму чалавек 21 стагоддзя, які там пра космасы і смартфон не буду гаварыць, чаму чалавек сёння звязвае самы адукаваны, самы праграміст, не ведаю, можа звязваць прычыны шэрагу сваіх нямоглых станаў з тым, што на яго хтосьці паглядзіць. Ужо, можа, не кожны будзе гаварыць, што падкінуў іголку, кудысьці утыкнуў, але пазайздросціў і ад гэтага дзіця не спіць. Ці прышч сеў, герпес выскачыў. Абсалютна рэальна жывая з'ява. І таму чалавек як прычына ўзбуджальнік хваробы — гэта з'ява зусім такая жывая і натуральная. І таму я ізноў жа паўтару тое, пра што гаварыла ў сярэдзіне нашай хваробы. Калі мы сёння будзем ацэньваць цэлы шэраг нашых хваравітых станаў, тых, якія не судачыняюцца з паняццем здароўя, то мы ўбачым, што для чалавека і традыцыйнай культуры, і сучаснай гарадской культуры разуменне болю, яно урастае ці становіцца неад'емнай частачкай нашага з вамі светаразумення, нашай з вамі такой сутнасці. І яе адназначнае выдаленне, знішчэнне ўжо немагчыма. І таму традыцыйны чалавек і сённяшні чалавек ужо мусіць вучыцца з ёю жыць. Якія для гэтага выбіраюцца правілы, тут зноў трэба ўжо будзе вярнуцца для традыцыйнай карціны свету. І я б хацела падзякаваць за ўвагу. Якраз на гэтым такім на фоне гэтага цудоўнага здымка Владзіміра Сцяпана, нашага пісьменніка, які якраз акцэнтуе вельмі важны канцэпт для разумення і хваробы і для здароўя. Канцэпт мяжы,
канцэпт мосціка. Вось што за гэтым мосцікам? Мы вось са сваім як бы фізічным целам, мы ні з аднаго боку, ні з другога боку. Мы дзесьці пасярод гэтага мосціка. Вось з аднаго боку у нас абсалютна як бы такі закончаны рай, але ці бывае той рай? З другога боку гэта нейкая невядомасць. І таму вось ці можа працяг вось нашай размовы ў наступны раз, калі мы менавіта і пагаворым, што рабілі нашы продкі, каб усё ж такі крочыць па гэтаму мосціку, як спраўляліся самымі рознымі болькамі, да каго звярталіся, хто дапамагаў у гэтай вось бядзе. Это ўжо нашы наступныя пытанні. Дзякуй за ўвагу. Дзякуй вялікі. У нас зараз ёсць час на пытанні, таму для ўсіх, хто слухаў, калі ласка, вы маеце магчымасць задаць пытанні, ці выказаць свае нейкія меркаванні, развагі. Вот самы час. Можна пытанне, рэпліку? Так, калі ласка. Архетип Хрумкач Ворон у чацвер мыцца да таго, як Ворон зробіць пэўны рытуал. Відаць, это архетип Ною Каўчэг. Вылеціў Ворон, шукаў зямлю, пасля вярнуўся, і таму трэба памыцца. І ці праглядаецца тады адпаведны архетип Голуба, што вось калі голуб там ужо памыўся, тады вот нешта іншае адбываецца. Дзякуй. Шчыры дзякуй. Вельмі цікавае суаднясенне, трэба будзе абавязкова пра гэта падумаць. Але калі разважаць уласна пра архетип Ворона, Крумкача, то наогул гэта незвычайная птушка, это даволі добра ўжо даследавана ў беларускай міфалогіі. Якраз тая, якая звязаная вось з гэтымі двумя полюсамі гэтага мосціка. Памятаем у чарадзейных казках, хто прыносіць жывую і мёртвую ваду. Менавіта Ворон паглядзеў, вось прынёс этую вось жывую і мёртвую ваду. З другога боку, вось вада з крылаў Крумкача, яна у шэрагу лакальных вот такіх мясцовых павер'яў звязваецца з вадою мудрасці, усяведаў. Мы, конечно, можам суадносіць здароўе і ўсёведы, гэта як вось такое добро, тое, што адназначна надзяляецца вось семантыкай чагосьці станоўчага. Таму тут з Вораном як бы зразумела, ці з Груганом. Уласна датычна голуба нема вось так сходу ў мяне, магчыма, запісвалася, але сходу не магу я ўзгадаць штосьці пра голуба. Добра, дзякуй. Я пашукаю, мне вельмі слаўная ёсць падказка. Добра, дзякуй. Это так, рэпліка, пасля будем думаць. Все, я молчу. Калі ласка, таксама працяг гаворкі, у каго яшчэ ёсць якія пытанні? Можна мне? Тетяна, калі ласка. Вот цяпер можаш акурат і відэо включыць. Дзякуй за цікавы пачатак. Значыцца, у хрысціянскай традыцыі, калі мы паміраем, то нам нічога не баліць. А у традыцыйнай традыцыі, калі мы паміраем, у які стан і хвароба, і здароўе пераходзіць? На гэты конт існуе велізарнейшая колькасць запісаў, менавіта, я буду гаварыць толькі пра тое, што расказваюць вось бабулі нашыя продкі. Што на тым свеце і як бывае на тым свеце, то там не могуць сказаць слова рай, але уласна вось такое аднясенне памершых да раю альбо пекла вельмі рэдкае. Як правіла, чалавек перамяшчаецца на той свет. І вось той свет у аповедах нашых беларускіх бабуль, дзядуль, гэта тая прастора, дзе чалавеку не баліць. Это фактычна люстраны адбітак нашага свету ў плане занятасці, у плане нейкай убудаванасці. Гэта часцей за ўсё нават не сад, хаця можа быць і сад. Часцей за ўсё гэта паселішча, альбо дом, у якім ёсць цэлы шэраг асобных пакойчыкаў,
і кожны там займаецца нейкай карыснай справай. Хаця мне вот вельмі вялікая варыятыўнасць, зводзіць толькі да аднаго нерэальна. Вот мне вельмі спадабалася такое разуменне раю, як не то, што спадабалася, яно знакавае. Это тое месца, вот, дзе сядзяць і вышываюць. Вот, уяўляеце, это не там, ці чытаюць. Вот, што вот, нашы продкі бачылі як райскі занятак. Яны вышываюць альбо чытаюць. Яны могуць, конечно, хадзіць на работу і гэтак далей, але уласна іхняга болю, вось таго, які быў у зямным жыцці, ён не ўзгадваецца. Іншая справа, што ў гэтым тым свеце чалавек мусіць адпакутваць, менавіта адпакутваць за нядобрыя ўчынкі, фактычна за грахі, здзейсненыя ў свеце гэтым. Прычым разуменне граху, яно адрознае. Нельга казаць адрознае. Яно трошку не такое, як у хрысціянскай традыцыі. Бо грэх, скажем, у народнай традыцыі можа разумецца, як там, напрыклад, калі ты мала дапамог камусьці, хоць это і хрысціянскі грэх таксама. Але уласна, ці ты што ты тут рабіў благога, ты будзеш рабіць там са знакам мінус. Напрыклад, ты тут нешта ўкраў, ты там будзеш насіць гэта на спіне, калі вельмі цяжкое. Ці калі ты ўкраў там іголку, так скажем, ты будзеш там пралазіць праз вось гэтае вушка, хаця і тут ёсць такія біблейскія канатацыі. Ці калі ты тут нікому нічога не даваў, не дзяліўся, быў, так скажем, сквапны, то ты там будзеш вельмі хацець піць, а табе ніхто папіць не дасць. Да цябе гэтаксама будуць жадныя. Ці ты, словам, вось гэтым адчуванне фізічнага болю датычна да таго свету не прыходзіць. Это мусіць боль толькі тады, калі ты плаціш за свой грэх. Ты, напрыклад, будзеш есці сырое мяса, калі ты рабіў спару. Ці ты будзеш там грызці штосьці, цябе там будуць рваць сабакі, табе ногі, калі ты тут нарабіў шкоду. Вось у такім плане, даволі дыдактычным, але гэта не боль у нашым разуменні. Але таксама вельмі цікава, я шчыра дзякую за гэта пытанне, гэта як бы таксама наводка пра тое, як паглядзець на аповеды пра той свет. Задоволены адказам? Так, дзяруць сабакі ногі, але не баліць, вот здорава. Напэўна, баліць. Не баліць таму... Не так. Напэўна. Мы можам толькі абапірацца на расказы, нават не на ўласны вопыт. Але я вось к наступнаму разу абяцаю усе гэтыя пытанні проста перагледзець наноў. Можа, там якая зачэпачка будзе, каб дапоўніць гэта. Пра калтуна так цікава мяне страшлі. Зараз не буду нічога гаварыць, бо будзе вельмі асобная, вельмі значная гутарка, бо гэта тая дзялка, якая лічыцца сёння сышла, і народ дае зусім іншае разуменне, чым тое, нават якое ў публіцыстыцы ідзе. Это вельмі няпростая хвароба для нас, для беларусаў. Выбачайце, ці правільна я зразумеў? Звычайна ўспрымаецца каўтун, это нейкая хвароба волос, там по Некрасову беларус в каўтунах там железную дорогу строит. Наколькі зразумеў з вашага аповеда, каўтун это нейкая універсальная хвароба, якая ўнутры чалавека адразу пры нараджэнні, і знешняя валасяная выход это толькі адна з праяў. А сам, конечно, універсальная глыбінная хвароба, кшалту ці то, не ведаю, там траста якая, ці онкологія, ці нешта там, ці глісты якія, ці невядома што, але это нейкі універсальны хваравіты такая істота, якая толькі праяўляецца, і валасяны каўтун это толькі адна справа. Это можа быць акурат так. З валасамі гэта самы часты, так бы мовіць, выпадак.
І хаця там і ў яго таксама ёсць як бы цэлыя, але не будзем зараз пра каўтун, бо там шмат ёсць што расказаць. Галоўнае, што это універсальная унутраная першапраява розных хвароб. Так, так. Можна зрабіць такое падагульненне. Мне цікава вот гэта канцэптуальная рэч, тое, што хваробы сапраўды ёсць ва ўсіх. Это вот як нашыя лекары часам гавораць у паліклініках, што няма здаровых людзей, ёсць недаабследаваныя. Дзесьці тое. А з іншага боку, вось то, што мы на самым пачатку казалі, што само слово здароўе, яно мае на ўвазе цэльнасць, і лячэнне, ацаленне – гэта вяртанне цэласнасці. Цэласнасць мусіць быць дасканалай, але атрымліваецца, што у гэтай цэласнасці нікога няма, што чалавек нараджаецца адразу ўжо недасканалым. І вот з чым гэта звязана? Таму што гэта абсалютна такая, вот тут можна шмат пра што ў гэтым сэнсе гаварыць, пра такую інтрынсіку, унутраную, абавязковую, неадменную недасканаласць вечных чалавека. Так, я тут... З чым гэта звязана, гэта важна. Я хацела пра гэта гаварыць пазней, але зараз забягу наперад. Ну хаця бы трошки. Не, так, абавязкова, бо гэта праўда важна. Адной з вельмі важкіх лекавальных стратэгій гэта якраз ёсць вяртанне да гармоніі. Чалавек здаровы, калі ў яго ўсё ў меры, калі ён цэлы і гарманічны. І гэта азначае, ён гарманічны разам са сваёй унутранай хваробай. Узбунтаваўся каўтун ці там яшчэ нешта. Яго замова адсылае. Сядзь на сваё залатое крэсла. Сядзь і там сядзі. Будзь там ціхенька. Чалавек здаровы тады, калі ён у гармоніі з той сваёй унутранай існасці. Не хацелася б зараз пераходзіць ці праводзіць, можа, проста пазначу такі аспект, як псіханеўралагічныя хваробы. Чалавек, нават псіхічныя захворванні. Калі вось той чорцік, які сядзіць унутры нас, які можна там сёння назваць як зайздрасць, рэўнасць і цэлы шэраг іншых адменаў. Это таксама хваробы. І нават каханне хвароба ў традыцыйным разуменні. Это таксама будзем памятаць. Выкінуць іх зусім, адрэзаць, як нават пухліну, это нерэальна. Мы мусім толькі вось з гэтай існасцю дамовіцца. Адправіць яе на вось тое залатое, ідзі там на сваё месца, на залатое крэсла. Там табе столікі засланыя, там кубачкі наліваныя, там табе піць гуляць, а вось мне там, ці там у такой-то хрышчонай раджонай не бываць. Таму вось такая стратэгія усталявання партнёрскіх, дыялагічных, абсалютна чалавечых узаемадачыненняў са сваёй хваробай, яна здымае вось гэтую такую, здавалася б, антыномію, якая не можа знайсці лагічнае вырашэнне. Аказваецца, народ знайшоў яе вырашэнне. І тое, што хвароба надзяляецца чалавечымі абрысамі, вельмі часта персаніфікуецца. І гэта не толькі там ліхаманка уяўлялася там худой кабетай, яна там хадзіла і там кагосьці чапала ці што. Мы з вамі таксама гарадскія такія ўсе эмансіпаваныя ці там інтэлігентныя, будзем са сваёй болькай цацкацца, яе ўгаворваць, яе суцешваць, і можа там ці наадварот яе ругаць, там, а калі ты ўжо там будзем звяртацца да яе як абсалютна дароўнага партнёра па камунікацыі, па суб'екту. А вось дамовімся, каўтун той спіць, скажем так, і мы здаровыя. Мне вось это так бачыцца. Дзякуй, это значыцца, што трэба дзесьці ісці у глыбіні касмагоніі, антрапагоніі, каб разабрацца, чаму чалавек менавіта такі. Пэўна. Так прапановвае
вось рытуалы традыцыйнай медыцыны. Яны прапаноўваюць вось такое бачанне. Натуральна, на гэтую тэму адшукаць рэфлексіі носьбітаў традыцыі нерэальна. Это можа быць толькі рэканструкцыя. Я яе бачу такой. Ну да, но мяне цікавяць менавіта прычыны. То есть вот менавіта вот гэтыя, вот оно ж дзесьці в антрапагоніі ўжо закладзена, што Ну так. чалавек не можа быць здаровым, то есть ён гарманічны, дасканалы тады, калі ён у гармоніі са сваімі хваробамі ці са сваёй У хваробай. пэўнай ступені. У Пэўнай пэўнай ступені, так. так. То Так. вот што тады вот это трэба сапраўды будзе, вот мне это вельмі цікава, тады сапраўды трэба будзе пашукаць вот літаратуру, паглядзець, што это можа быць, чаму чалавек так, значыць, ён так замыслены, значыць, ён такі мае быць, значыць, вот такая ў яго як бы ідэя у чалавеку, што ён вот такі. То есть, Рытуалістыка. як адзін мой сябра хворы казаў, што, конечно, это я і моя хвароба. На што мне быць здаровым? Я заўсёды магу за сваю хваробу схавацца там. Але вот гэтыя адносіны я і моя хвароба. Вот это такое вот штосьці, што гэта беларускае, ці гэта усе. Напэўна, больш шырокае. У нас як бы сваё, но там Не універсальна. канкрэтныя праяўленні, хутчэй за ўсё это універсальнае. Мяркуеце, што універсальна? Мяркую, што універсальнае. Прынамсі на ўзроўні індаеўрапейскай культуры. Дзякую, вельмі цікава. Калі ласка, пытанне, Тацяна. У меня яшчэ ёсць пытанне, але вот тут Анастасія, у Добра. яе рука паднятая. Ці вы бачыце? Одна рука поднята. Не, я ее поднимала с самого початку. Я вас слухаю. Так. Тады, калі хто-небудзь сарваўся задаць пытанне, задайце цяпер, або Тацяна будзе другое пытанне задаваць. Я рвуся задаць другое пытанне. Задавай другое пытанне. Может быть, таксама на будучыню, але про тое, што вы сказалі, про тое, што дзіця нараджаецца і яго нованароджаная немаўлятка, яно не нашае, яно з іншага свету. Гэта значыцца ў ім з іншага свету са сваімі хваробамі, калі яго трэба ачышчаць, зрабіць яго чалавекам, ад чаго мы яго ачышчаем, і калі ў яго з'яўляецца ягонае сваё чужое хвароба. Ой, это цэлая вялізная, вельмі распрацаваная міфалогія, звязаная з тым, што фактычна цэлы першы год вось дзіцяткі, ён накіраваны на вельмі паступовае аддзяленне ад чужога і такое ж паступовае надзяленне чалавечым. Пачаўшы, вот самае першае, это рытуальнае купанне, вот это купанне, калі памылі, дасталі, і першы крок. А далей пайшло. Трэба прыбраць, наогул, вот маленькае дзіцятка, яно ў народных уяўленнях як маленькі звярочак. І мы, нават калі да сваіх дзетак кажам, самае частотнае, а мой ты коцік, а мой ты зайчык, а моя ты птушачка, там і гэтак далей. І яно нават знешне можа быць там поўстка на спінцы, дзіця не ўмее гаварыць, а мяўкае як коцік, дзіця пісае там зараз у памперс, як жывёлка, не ўмее гэта рэгуляваць. Дзіця яшчэ не ходзіць, а бегае там спачатку наогул ляжыць, а потым на 4 лапках як коцік. І цэлы шэраг ураўновае дзіцятка з вот нейкім такім жывёльным, скажем, вот маленькай жывёленькай. Да таго ж начніцы да яго могуць прычапіцца і гэтак далей. Вот ідзе. Спачатку змылі ці там прыбралі гэтыя валаскі з цельца. Затым ён пачаў хадзіць, затым выкінуў там зубок, затым там лікавалі ад аднаго, другога, трэцяга. І вот гэтае дзіця з кожным вот месяцам, фактычна свайго вот першага гэтага годзіка, набывае ўсё больш і больш чалавечага. І вот пакідае такое, уласна кажучы, як гэта мяўканне, як гэтае пісенне, як там 4 нагі пакідае далей, і ўрэшце становіцца нават у загадцы, што першыя там 2 гады там качае як яечка, а затым там пасе як авечку, і затым выйдзе на чалавечка.
Таму тут вельмі шмат усяго цікавага, сапраўды. Але тое, што вот гэтыя радзімцы і начніцы, і там для дзіцяці так званыя НОРЭС — это норма. Это не хваравіты стан да пэўнага ўзросту. Уже затым гэта як бы паказнік выхаду. Дзіця як бы сваёй вот такой яшчэ недачалавечанасці якраз дэманструе цэлы шэраг болек. Мгм. Дзякую. У каго яшчэ пытанне? Выбачайте, реплика апошняя. А, калі ласка. Потому что это принципово фактично ваша вынаходница, потому что вот фольклористикой занимаюсь, ну, скажем так, год больше за 20, так? Звычайно традыцыйны цикл беларускіх замоў, ён пабудаваны на тым, што вот хвароба нешта варожае, так, і это трэба выганяць, закінуць у нейкі камень выкінуць, знішчыць, выразаць і так далей. Таксама той же архетип размаўляе там мужик со смерцю, круць, верт, это нешта знешняе прыйшло, варожае, не наше, з чым трэба змагацца. А тое, што вы бачыце фальклорную парадыгму, дзе сапраўды хвароба это нешта сваё, з чым трэба дамовіцца, вот это мне подается таким, ну, уровнем открытия. Может, такой приватная думка. Потому что звычайно весь замовный цикл, уся магия народная, яна звычайно побудована на выгнании. Пришла хвороба, ее треба ці уговорить, ці подмануть, ці выкинуть, ці поднамануть, каб на некий інший предмет яна перейшла, ці на некую іншую, ці жывёлу, ці яшчэ нешта. Тая ж дзіцячая мать, там дзіцёнышку пузик робіць, да, і кажа: ой, хай пузик дзіцёнышку не болит, а хай там шэрому волку болит недзе ў лесе. А вот тое, што, то есть, звычайно гэта ўсё знешняе злое, што трэба выганяць і знішчыць. А вот тое, што это тое, што сваё і з чым трэба дамовіцца, вот это мне падаецца, ну, таким открыццём, можа быць, вот таким новым фундаментам. Ну, дзякую, але гэта як бы толькі адна частка. Усё ж таки у большасці, вот это будзе наша як бы наступная гаворка, абсалютнай большасцю это якраз вот гэтыя стратэгіі лікавання якраз і накіраваныя на тое, каб выгнаць, выбіць, ну і гэтак далей па спісе. Але гэта не адно другое просто дапаўняе. Эта выснова была просто з аналізу вельмі вялікага блоку палявых матэрыялаў, гаворак з знахарамі. Мела шчасце вот такіх зносінаў. Добра, дзякую, я ўсё. Ну. Яшчэ ёсць у нас пытанні, рэплікі? Што тут у нам ёсць цяпер пра што падумаць, конечно. Я шчыра дзякую за вельмі цікавае пытанне. Я атрымала вось стымул глядзець далей. Ну, мы таксама атрымалі стымул думаць далей. Таксама дзякуй вялікі за гутарку, будзем чакаць наступных. Ну і тады што? Тады ўсім добрага здароўя. Добрага ўсім здароўя. Цэлы тыдзень да наступнай серады. Добрага здароўя ўсім. Дякую за лекцію. Здароўя. Здоров'я. Бувайте. Тады да пабачэння. Побачення.